Добрый вечер. У эфіры галоўнае інфармацыйнае выданне на тэлеканале Белсат. У студыі для вас працуе Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў, дзе навіны па-беларуску і без цэнзуры. «107-й дзень пратэстаў. Мы вчера были, и вообще и по воскресеньям, и в понедельник ходим. Ну почему ходим? Потому что не согласны с тем, что творится в стране. Такое беззаконие. Ну, жить с этим нельзя, это же концлагерь. Традыцыйны панядзелкавы марш. Пенсіянеры і медыкі пратэставалі, сілавікі перашкаджалі. Новы тренд. Беларусы імкліва адварочваюцца ад России. Конечно, Евросоюз. Ну, потому что там наше будущее. А с Россией, вы же понимаете, что никакого будущего нету. Куды жыхары нашай краіны скіроўваюць свае позіркі? Выбежали ОМОН, начали кричать, типа, всем стоять, стрелять будем. Трагедыя шматдзетнай сям'і. Скалечылі, а дапамогу скралі. Хто? Улады. Палітвязняў у нашай краіне становіцца ўсё болей. Выкладчыцаў і 5 зняволеных студэнтаў праваабаронцы прызналі вязнямі сумлення. Цяпер палітзняволеных 132 асобы. Але людзей не застрашыць. Пенсіянеры ды медыкі выйшлі сёння на марш мудрасці. Упершыню сілавікі атакавалі людзей сталага веку. Некалькі чалавек затрымалі. Мы боремся, во всяком случае, в первую очередь, перевыборы. Вторую, ну, как всегда, выпустить всех заключенных, политзаключенных. Ну и, в конце концов, прекратить вот это насилие. Это же немыслимо. Живи Беларусь! Я всегда хожу и вчера ходила на обычный марш. И буду ходить. 26 лет хожу. Жить с этим нельзя, это же концлагерь. Они скоро придут в наши квартиры, и нас будут вытаскивать в тюрьму. Мы пенсионеры, Да. мы очень хотим еще пожить в Новой Беларуси. Беларусь з Расіі ці з Еўропы. Грамадскі настрой у нашай краіне імкліва мяняюцца. Не на карысць сяброўства з усходняй суседкай. Колькі беларусаў выступаюць за саюз з Расіяй, а колькі арыентуюцца на Еўропу, кажа даследаванне беларускай аналітычнай майстэрні. Падрабязней пра яго лічбы і прычыны зменаў Анастасія Русецкая. Беларусаў, якія падтрымліваюць інтэграцыю з Расіяй, паменяла за месяц на 11 адсоткавых пунктаў. У той жа час праеўрапейскія настроі пашырыліся. Пра гэта сведчыць апытанне, праведзенае беларускай аналітычнай майстэрняй у пачатку лістапада. За саюз з Расіяй цяпер выступаюць 40% беларусаў, а за арыентацыю на Еўропу 33%. Конечно, Евросоюз. Ну, потому что там наше будущее. А с Россией, вы же понимаете, что никакого будущего нету. Пока та власть не поменяется, там ничего хорошего не будет. Мне импонирует, чтобы мы остались свободной страной, поэтому ни Россия, ни Европа. Не с Россией, потому что мы славяне. И Европы через 100 лет фактически как таковой не будет, вот и все. Как правильно сказал Латушка, мы должны быть мостом, а не забором. То есть и с теми, и с другими вместе. Желательно, как можно, без России
Нам тоже это глупо закрываться. Ну и мы европейская держава, мы европейское государство, у нас европейский менталитет. На думку сацыёлага Андрэя Вардамацкага, падзенне прарасійскіх настрояў у беларускім грамадстве сталася рэакцыяй на падтрыманне Масквой Александра Лукашэнкі. Тут две такія рэчы склаліся. Гэта першае, гэта 1,5 мільярды. Вось. А потым было дастаткова розных заяваў з боку расійскага афіцыяльнага істэблішмента, які, ну, так бы падтрымліваў бок беларускага афіцыяльнага істэблішмента. Гэта можа прывесці да змены характару пратэсту і нават да напружання ў адносінах з Расіяй, мяркуе сацыёлаг. На працягу гэтых 3 месяцаў мы не бачылі ніякіх, значит, супрацьрасійскіх плакатаў, лозунгаў, крычалак так званых і гэтак далей. Вось. А калі гэта стане бачна, што гэта ёсць тренд, так, то сам характар пратэстаў зменіцца. І ён будзе мець геапалітычную кампаненту. У той жа час афіцыйны Менск у адрозненне ад народу адварочваецца ад захаду. Як паведаміў міністр замежных справаў Владзімір Макей, у адказ на санкцыі ўлады Беларусі плануюць, сярод іншага, пашырыць санкцыі супраць еўрапейскіх палітыкаў, перавесці экспарт з літоўскага порту ў расійскі і перагледзець супрацу ў атамнай энергетыцы, мытнай галіне, адукацыйных праграмах ды барацьбе з нелегальнай эміграцыяй. Наколькі такія дзеянні выгадныя для Беларусі? Напрыклад, калі мы кажам пра магчымасць накіраваць нафту праз расійскія порты і расійскую чыгунку, узнікае пытанне тарыфаў, кажа Вольга Харламова. Расійскі ўрад даручыў да 3 снежня разлічыць тарыфы. Беларусь, безумоўна, хоча, каб гэтыя тарыфы былі такія ж самыя, як для Беларусі перевалка праз літоўскую чыгунку і літоўскія порты. Але Расія кажа, што гэта не з'яўляецца эканамічна абаснаваным. Ці рызыкне Беларусь пайсці на такія крокі? Анастасія Русецкая, Белсат. За журналістыку крыміналка. Корэспандэнтку Белсату Дар'ю Чульцову не выпусцілі пасля 700 дняў арышту. А гэта яўны сігнал пра завядзенне супраць яе крымінальнай справы. Дар'ю, як і іншую нашу журналістку Кацярыну Андрэеву, перавезлі ў жодзінскі следчы ізалятар. Цяпер пад крымінальным пераследам 9 журналістаў. Хто ж вырашае, каму сядзець гады, каму тыдні, а каму пакуль што толькі штраф, высвятляла Юлія Цяльпук. На волю пасля 15 сотняў выйшаў журналіст-фрылансер з Магілёва Александр Сідарэўскі, які супрацоўнічае з Белсатам. Я журналісты! За краты яму перадалі і патрэбны сцяг, і адпаведныя кнігі. Мне першую кнігу перадалі Віктор Марціновичу «Рэвалюцыя». Я забываў, дзе я знаходжуся, і вось гэты вартаўнік, які адкрывае гэты глазок, толькі ён мяне вяртаў у гэтую камеру. У камеру турэмную трапіў за здымку на відэакамеру. Быў у камізэльцы прэса, здымаў на відэакамеру, дэманструючы гэта атачэнню, тым самым выказваў нязгоду з вынікамі выбараў. Напісалі ў пратаколе. Сёння журналіст зноў у судзе за незаконны выраб і распаўсюд прадукцыі СМІ, а на 25 лістапада мае чарговы пазоў у РАУС. Так сістэма абыходзіцца з усімі незалежнымі медыямі. У прыклад, журналістка Белсату Кацярына Андрэева. На пачатку восені яе штрафавалі і давалі сотні. Это было такое прыцэльнае, мэтанакіраванае выдзёргіванне журналістаў менавіта з групы людзей, каб спыніць стрым. Я гэта расцэньваю як перашкоду маёй прафесійнай дзейнасці. Затрымалі падчас жывога эфіру і гэтым разам у нядзелю 15 лістапада. Неўзабаве завялі крымінальную справу. Артыкул «Арганізацыя і падрыхтоўванне дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак». Разам з Кацярынаю затрымалі аператарку Дар'ю Чульцову. Гэта першая справа журналісткі і, падобна, таксама крымінальная. Яе адвакату забаранілі казаць пра артыкул і прававы статус. Умовы сапраўды вельмі складаныя, і цяпер кожны выхад на нейкае мерапрыемства, журналіста, прафесійнага журналіста з тэхнікай, ён пагражае затрыманню журналіста, пагражае
знішчэнню гэтай тэхнікі, пагражае канфіскацыя гэтай тэхнікі. У Беларускай асацыяцыі журналістаў падлічылі, супраць 9 калегаў дзяржава вядзе крымінальны пераслед. Журналіста-расследавальніка Сергея Сацука арыштавалі па справе аб атрыманні хабару, а рэшту за асвятленне пратэстаў. 23 лістапада паводле адміністрацыйных справаў судні адбываюць яшчэ 14 журналістаў. Вячеслав Лазараў з Віцебску адзін з нямногіх, чыю справу закрылі. Чаще всего, конечно, судьи принимают решения, руководствуясь указаниями сверху. Но бывают случаи иногда, когда судьи вникают в дело. Падчас эпідэміі ізалятары не найлепшае месца побыту. Слабейшая гігіена і адсутнасць чыстага паветра робяць сваё. У журналіста Белсату Артёма Лявы пасля вяртання з содняў у Барановичах пацвердзілі ковід. Мы такой в полподвальной камеры были, там холодновато, вода только холодная с крана, то бок немагчыма нормально помыться. Вельмі шмат людей захварэлі. Было подозрение, что, магчыма, это только простуда якая, але потым пачаліся трывожныя сігналы з розных камер, пачалі паведамляць, што губляюць абанянне людзі. Дзякуючы выканаўцам дзяржзагаду Артём адбудзе яшчэ 14 содняў дома і прынамсі па 10 содняў калегі, якія сустракалі яго зычу. Юлія Цяльпук, Белсат. Нядзельны марш, які адбыўся не на цэнтральных вуліцах сталіцы, а ў мікрараёнах, можна лічыць адным з самых бяспечных для пратэстоўцаў і складаным для сілавікоў. Вынікі перафарматаванай акцыі ў сюжэце Хрысціны Чарняўскай. Вераніка Яновіч дзяжурыць для суда Фрунзенскага раёну сталіцы, чакаючы працэсу над затрыманым сябрам Мікітам. Учора хлопцы схапілі ля станцыі метро «Спартыўная» якраз ля сценаў гэтага будынку. Мы патэлілі ў 102, нам казалі пра тое, што інфармацыя будзе толькі о 9 раніцы заўтра, а потым мы падумалі, што калі тут затрымалі, то хутчэй за ўсё на Фрунзенскім раусе ён знаходзіцца, але мы спісу яны таксама не далі. І нават мы пад'язджалі, і валантэры казалі пра тое, што рэчы яны таксама не прымалі. Ён быў у адной байцы, то есть мы не ведаем, што там яго, ён вось ляжаў на зямле, мабыць, яна вадкая, гэта вопратка яго. На відэо, якое зрабілі відавочцы затрымання, бачна, што Мікіта не супраціўляецца. Нягледзячы на гэта, суддзя Андрэй Млечка пакараў хлопца 20-дзённым арыштам за ўдзел у несанкцыянаваным мерапрыемстве і непадпарадкаванне супрацоўнікам міліцыі. Пасля ўсіх гэтых акцый асабіста ў нядзелю людзям звычайна даюць сотні. Я не ведаю, куды яшчэ можна пасадзіць людзей зараз, таму што ўжо, мне здаецца, усе турмы, усе цыпы і ВСы мясцовыя, яны напоўненыя людзьмі, і куды яшчэ? Учора ж паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» затрымалі 390 чалавек, у тым ліку вядомага актора і музыку Іллю Чарапко-Самахвалова да Ігара Аўсянніка, аднаго з дырэктараў ІПАМ, хаця ў аўтазакі магло патрапіць і болей людзей. Цэнтральныя вуліцы Менску упершыню за 3,5 месяцы пратэсту былі пустымі і ціхімі. Уся актыўнасць перанеслася ў спальныя раёны. Менавіта тут прайшлі тысячныя маршы. Гэткі фармат выбралі самыя людзі. Галасаванне за новы фармат пратэсту адбывалася на платформе «Голас», і ў ім узялі ўдзел 240 000 чалавек. Большасць сабрала марш праз раёны, пра што заявіў напярэдадні сябра прэзідыуму Координационной рады Павел Латушка. Те, кто не может присоединиться к основным долгим маршам, может выйти поддержать соседей во дворе. А в случае нападения слабовиков, вы, зная свой двор и зная своих соседей, сможете укрыться лучше, чем в незнакомой части города. Відавочна, сыход дэманстрантаў ад цэнтру горада на ўскраіны дазволіў пазбегчы масавых затрыманняў, якімі заканчваліся папярэднія маршы. Змяніліся і паводзіны людзей. Цяпер яны не ўцякаюць ад амапу, а прымушаюць адступаць сілавікоў. Лідарка апазіцыі Святлана Ціхановская назвала марш супраць фашызму поспехам народу. Мы таксама ведаем, сёння рэжым не здолеў перашкодзіць народу выйсці на вуліцу. Сёння кожны пераканаўся, што гэта нашыя раёны, нашыя гарады і нашая Беларусь. І канчаткова яе вызваліць можам толькі мы. Сёння ж стала вядома пра разгляд скаргаў на прысуды Вольгі Хіжынковай у судах Заводскага і Цэнтральнага раёнаў Менску. Міс Беларусь 2008 затрымалі 8 лістапада і арыштавалі спачатку на 12 сотняў, а пасля яшчэ на 15. Дзяўчына застаецца за кратамі. Хрысціна Чарняўская, Белсат.
Беда не прыходзіць адна. Пасля выбараў жыццё шматдзетнай сям'і з пружану перакулілася з ног на галаву. Спачатку бацьку сям'і затрымаў АМАП. Не на пратэсце, проста на вуліцы. Ад стрэсу ў жонкі здарыўся інсульт. Сям'і спрабуюць дапамагчы простыя людзі. А што ўлады? Скралі дапамогу. Падрабязней нашыя корэспандэнты. Я сам лично делал этот автозак. После этого, спустя неделю-две, меня уже задерживали в этот автозак. Трагедыя пружанскай сям'і Сахарук здарылася 10 жніўня. Анатоль разам з жонкай ішоў у кавярню святкаваць сваё 35-годдзе. За нами, слышим, остановился автобус с ОМОНом. Вот, и выбежали ОМОН, начали кричать, типа, всем стоять, стрелять будем. Мы остановились. Вот, и старший, который там бежал, как говорится, Дмитрий Фоменюк такой, он бежал, пробегает мимо нас и кричит на своих ОМОНовцев, типа, грузим этого хохла в автозак. Анатоль і Юля ішлі па ходніках, трымаючыся за рукі. Да кавярні было недалёка. Подбежал Кунда Александр такой, в охране работает. Подбежал, ударил мне по левой руке, жене по правой. Вот мы держались за руку, вот разбил нашу цепь с женой и начали вдвоем меня там крутить и везти в автозак. Я не сопротивлялся. Момант затрымання Сахарука і эмацыйны стрэс ягонай жонкі Юлії бачыла жанчына, якая жыве ў доме насупраць таго месца, дзе здарылася трагедыя. Выглянула в окно и увидела, что мужа Юлии Сахарук ведут под руки в автозак. Вот. Юля бежала следом и просила: отпустите. Хвілінаў праз 15 Сахарука выпусцілі з аўтазаку. Пасля моцнага стрэсу Юлі стала дрэнна, а ўвечары наступнага дня яна страціла прытомнасць. Дактары патлумачылі, што на фоне моцнага стрэсу у Юлі Сахарук здарыўся інсульт. Амаль месяц яна праляжала ў рэанімацыі. Да гэтага часу інваліднасці ёй не прызначылі. Анатоль Сахарук праз хваробу жонкі не мае магчымасці працаваць, бо трэба даглядаць яе і 4 дзяцей. По факту этого незаконного задержания мы написали коллективное обращение в Пружанский райисполком, описали эту ситуацию, Пружанский РОВД, депутату Палаты представителей Национального собрания Республики Беларусь Левчуку Александру Георгиевичу. И на все эти обращения мы получили настоящие отписки. У Беларусьбанку для лячэння Юліі Сахарук адкрылі дабрачынны рахунак. Жыхары Пружану і ўсе, хто спачувае гэтай сям'і, пералічвалі грошы, але скарыстацца імі сям'я не змагла. Денежные средства снять я не могу. Даже для того же лечения, для каких-то покупок чего-то. Вот мы не можем это сделать, потому что Следственный комитет города Минска заблокировал наши счета. Ніякіх тлумачэнняў ні ад Беларусьбанку, ні ад галоўнага следчага ўпраўлення Цэнтральнага апарату следчага камітэту Беларусі аб прычынах арышту рахунку сям'я Сахарукоў не атрымала, як не атрымала і папярэджання, што рахунак будзе заблакаваны. Говорить о том, что есть какие-то законные основания для блокировки этого благотворительного счета, здесь нет этих оснований. Няма і ўцямнага адказу з боку міліцыі наконт самога інцыдэнту 10 жніўня. На пытанні журналістаў міліцыянты кажуць, што ў гэты дзень ні Анатолія Сахарука, ні ягонай жонкі не затрымлівалі. Усё ж астатняе без каментара. Алёна Шабуня, Зміцер Лупач, Белсат. Піку захворвання на COVID-19 дасягнулі Гарадзеншчына і Меншчына. Колькасць захварэлых працягвае расці ў Гомельскай, Віцебскай і Магілёўскай абласцях. Павольнейшы прырост на Берасцейшчыне. Пра гэта паведаміла Міністэрства аховы здароўя. Паводле ведамства, сёлета Беларусь наладзіць вытворчасць расійскай вакцыны супраць каронавіруса ў лабараторных умовах. У прамысловых маштабах вырабляць вакцыну плануюць на лета. Афіцыйна колькасць хворых на COVID-19 за апошні дзень павялічылася на 1483 асобы. Гэта меней, чым напярэдадні. За апошнія сотні памерлі 8 чалавек. Усяго ж з пачатку пандэміі памерлі 1104 асобы. Адно з самых галоўных словаў оксфардскага слоўніку – прыметнік
беларускі. Слоўнік, які штогод выбірае слова года, сёлета не здолеў вызначыць адной лексічнай адзінкі, якая падлюстроўвала найважнейшую тэндэнцыю 2020-га. Эксперты прыйшлі да высновы, што найбольш адпаведнымі ў гэтым годзе сталі словы, звязаныя з пандэміяй. Каронавірус, COVID-19, эпідэмія, сацыяльная дыстанцыя, локдаун ды іншыя. Прыметнік беларускі таксама апынуўся сярод трендаў, што звязана з масавымі пратэстамі. Барацьба беларусаў супраць дыктатара Лукашэнкі прыцягнула ўвагу свету да падзеяў у нашай краіне. На гэтым заканчваецца выданне аб'ектыву, але не пераключайцеся. Далей размова дня пра трэшчыну ў беларускім рэжыме, якая будзе толькі павялічвацца. А гэта значыць наперадзе нашыя новыя перамогі. Для вас працавала Вольга Старасціна. Усяго вам самага добрага. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.